Гомельшчына вытворца ўсяго ліставога шкла ў нашай краіне, але галоўная сыравіна для яго – кальцынаваная сода, імпарціруецца зараз з Узбекістана. Перамовы з генеральным дырэктарам содавага завода ва Узбекістане завяршыліся станоўча. І гэта не адзіны новы перспектыўны кірунак супрацоўніцтва. Мы на площадке подписали с ними соглашение на поставку 40 тысяч тонн по году. Объем контракта предполагается в районе 11 миллионов долларов. Более того, в ходе общения с представителями содового завода, с его руководителем, было нам внесено предложение о том, чтобы построить совместное предприятие по производству соды на территории Узбекистана. Следующий этап переговоров у нас ожидается в понедельник в формате видеоконференц-связи, поэтому, соответственно, мы эту тему продолжаем развивать. Новыя экспартныя гарызонты для Гомельшчыны бачацца і ў мясамалочнай галіне. Адна з кандытарскіх фабрык Узбекістана выказала зацікаўленасць у буйнатанажных пастаўках сухога малака з нашага рэгіёна. Ужо ў бліжэйшы час пачнуцца пробныя пастаўкі. Таксама ёсць зацікаўленасць да нашай мясной прадукцыі. Деловая поездка с нашим губернатором для предприятий холдинга была очень продуктивной. Мы заключили новые контракты на поставку мясомолочной продукции. В целом мы с Узбекистаном работаем. За последние 2 года мы поставили продукции на 9 миллионов долларов. И только в 2025 году мы приросли в 2 раза. Также мы договорились о прямых поставках колбасных изделий Калинковского мясокомбината. Ну и готовы с нашими узбекскими партнерами рассматривать общие совместные проекты на территории Республики Беларусь. З 2019 года паміж Гомельскай і Ферганскай абласцямі наладжаны канструктыўны дыялог. З моманту падпісання першага міжрэгіянальнага пагаднення зносіны паміж рэгіёнамі не спыняюцца. Толькі ў мінулым годзе дэлегацыя Ферганскай вобласці двойчы пабывала на Гомельшчыне, і гэтыя візіты выліліся ў падпісанне кантрактаў. Цяперашні візіт дэлегацыі Гомельшчыны ва Узбекістан – апагей гэтага імклівага развіцця. В настоящее время Гомельская область взаимодействует с 3 регионами Республики Узбекистан. Это Ферганская область, Харевская и Наваийская. По итогам этого визита у нас подписано новый документ о взаимодействии с Ташкентской областью, который станет основой для дальнейшего выхода на подписание уже соглашения о сотрудничестве в июле этого года в рамках форума регионов Республики Беларусь и Республики Узбекистан. З кожным годам супрацоўніцтва Гомельшчыны і Узбекістана становіцца ўсё больш трывалым. Дыяпазон узаемных інтарэсаў ад рэальнага сектару сельскай гаспадаркі да навуковых распрацовак і адукацыйных праграм. Тацяна Піменёнкава, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель».